А 8 раніцы 19 снежня ў Беларусі для асноўнага галасавання на выбарах прэзідэнта адкрылася болей як 6 тысяч выбарчых участкаў. Усяго ў Беларусі маюць права прагаласаваць 7 мільёнаў 94 тысячы выбарцаў. Датэрмінова, паводле Цэнтрвыбаркаму, за 5 дзён прагаласавала болей за 23%, альбо 1 мільён 629 тысяч. Старшыня выбарчай камісіі 4-го участку партызанскага раёна Менска Тацяна Загарбенская пра актыўнасць выбарцаў з раніцы 19 снежня кажа: «Пакуль не шмат, яшчэ не ўсе прачнуліся. Тым, хто ўжо прачнуўся, у кабінках для галасавання вісела падказка, як галасаваць. Птушачка чамусьці стаяла на кандыдаце нумар 2. Заўважыў, у бюлетэні для галасавання пад гэтым нумарам ідзе Александр Лукашенко». А 10 раніцы на суседні 5-й участак галасаваць прыйшоў кандыдат у прэзідэнты Рыгор Кастусёў. Выбарчыя паперы прадстаўніку партыі БНФ выдалі за асобным сталом. Рыгор Кастусёў адзначыў, што гэтыя выбары праходзілі больш свабодна, але сапраўды вольнымі ён іх не лічыць і заклікае людзей на плошчу, як і большасць альтэрнатыўных кандыдатаў. Увечары я думаю, што уладаў хопіць розуму не правакаваць, не прымяняць сілу. Я думаю, што гэта будуць мірныя акцыі пратэсту, і яны адбудуцца паспяхова. Назіральнікі ад мясцовых жыхароў і працоўных калектываў заўваг не мелі. Ну, то, што бачылі мы, у той час, калі мы назіралі, я магу за гэта адказаць, што ніякіх, як вы кажаце, угрозаў, ці чаго яшчэ іншага, падтасоўкі не было. За каго галасавалі людзі? А чаму за яго? Ну, мы ўжо прывыклі. За Саннікава, за стабільнасць і прагрэс. Вы працуеце? Я проголосовал за Некляева. За Некляева? Да. Чому? Далей высвятляць меркаванне выбарцаў забараніў старшыня участковай камісіі спадар Кушнер. Вы проводите опрос избирателей на выходе, за кого-нибудь. Я сейчас позову милицию, вас отсюда уведут. Назіральнікі дэмакратычных арганізацый кажуць пра парушэнні падчас выбараў. В том, что никакого прогресса в Республике Беларусь по процедуре досрочного голосования и вообще голосования не существует. По-прежнему досрочно загоняют граждан на избирательные участки голосовать досрочно, и при этом не обеспечена сохранность избирательных бюллетеней. Мы имеем много фактов, когда посторонние лица имеют доступ к тем ящикам, где хранятся границы волеизъявления граждан, проголосовавших досрочно. Лидер инициативы «За справедливые выборы» Сергей Калякин. Бюллетени досрочного голосования не должны учитываться при финальном подсчете голосов за кандидатов в президенты. Правоохорончыя арганізацыі «Вясна» адзначаюць, што з раніцы пачаліся выдаленні з участкаў незалежных назіральнікаў, якія ўказваюць на парушэнні. У камісіях такія заўвагі звычайна трактуюць як умяшальніцтва. Праваахоронца Тацяна Рывяка. Зараз, пакуль мы з вами размаўляем, з выбарчых участкаў удаляюцца нашы назіральнікі, і гэта ўжо тэндэнцыя апошніх дзён. Учора, напрыклад, у Бабруйску было 3 назіральнікі выдалены, зараз Добруш, Магілёў. А паўдні 19 снежня прагаласавала паводле Цэнтрвыбаркаму 42% выбарцаў. Паводле апазіцыі на гэты момант па краіне ішлі масавыя затрыманні актывістаў, якія планавалі браць удзел у мітынгу на Кастрычніцкай плошчы 19 снежня а 8 гадзіне вечара.